Я дасылаю вітанне ўсім і кожнаму, хто мяне бачыць. Каб адчуць еднасць са сваім народам, часам варта зазірнуць у глыб самога сябе і адшукаць тых, чые думкі і пачуцці сугучныя тваім. Менавіта з гэткай мэтаю мы выпраўляемся ў экспедыцыю за нумарам 409. Рушым наперад у мінулае. На поле, поглядите, наша борода тут есть. Ну, темное надворье, нам а надворье сприяет, поглядите, дождю нема. Ну, давайте рыхтоваться. Расстилайте пустилки, расшитывайте. Ноги замотать. По традиции ничего ж голыми руками не робилось, сами ведаете. Абставіны так склаліся, што замест Крупскага раёна, дзе рана скончылася жніво, мы праехалі ўсяго 18 кіламетраў, дабраліся да вёскі Азярцо, непадалёк ад якой у Беларускам дзяржаўным музеі народнай архітэктуры і побыту для нас пакінулі ўсё неабходнае для абраду Божая барада. Там фальклорны гурт «Мелавіца» і ладзіць для нас абрадавую дзею. Далучымся да дзяўчат акурат пасля таго, як завітаем у студыю гуказапісу, дзе гатовыя дбайна папрацаваць кампазітар Сергей Сухамлін і спявачка Алена Грышанова. Лена Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Оксана, вітаю вас, наші поважаныя телеглядачы. Кажуць, курыца не птушка, балбатун не гаспадар. А што наконт перапёлкі? Зараз даведаемся. Традыцыйна ж не толькі паслухаем, але і ўбачым. Наперад. Лена, рад тебя видеть в студии «Наперад у минулое». Привет, Сереж. Ты пришла к нам с хорошим настроением. Конечно. Как мы с тобой прекрасно знаем, есть 5 способов исполнения. Я призываю тебя воспользоваться вторым, так называемым способом пением в нос. Для наших зрителей скажу, что это совершенно не означает, что нужно петь гнусаво. Это исполнительский прием, когда поднимается корень языка. Именно этим приемом пользуются фирменные певицы. Лена, я тебя прошу, вот в этой кантиленной песне применять как можно больше этот прием. Сереж, ну, конечно, если такое видение, то я буду стараться. Я думаю, что у нас все получится. Алена Грышанова, вядучая артыстка маладзёжнага тэатра эстрады. Творчая біяграфія спявачкі пачалася ў 1999 годзе у складзе дуэта «Авацыя». У 2019 стартаваў новы аўтарскі праект спявачкі супольна з дачкою Дар'яй. Сегодня мы на хлебный спас и дожинаем апошні сноп, бороду, оставляем Богу нашему, як подяка. Покличем мы волков и медведев, каб допомог нам бороду прополоть. Волки, медведи, ходите бороду полоть. Як не прийдете сьогодні, то не йдіть ніколи. Девчатки, давайте выражить. Давайте пойдем полоть бороду. У кого буде який У хлопець? кого який лёс? Поглядим, кого вы будете там выполывать. Ну, кто там у вас, у кого выполовся? А у
мяне волосатый червячок. Так який же них буде? Багаты! Будет тебе дарить кожухи. Сёння мы адшукалі прытулак на абшарах Беларускага дзяржаўнага музея народнай архітэктуры і побыту. Асобна хочацца распавесці вось пра гэты унікальны экспанат – вандроўны вятрак-шатроўку 19 стагоддзя. Справа ў тым, што першапачаткова ён быў пабудаваны ў вёсцы Сынгалы Наваградскага павета Мінскай губерні селянінам, што працаваў эканомам у мясцовага памешчыка. На пачатку 20 стагоддзя вятрак выкупілі браты Акулікі і перавезлі ў Каменку Сноўскай воласці. Там млын прастаяў да сярэдзіны 30-х гадоў, пакуль не перайшоў ва ўладанне да Івана Міхлая, жыхара вёскі Даматканавічы Нясвійскага павета. За месяц вятрак мог перамалоць да 9 тонн зерня. Напрыканцы 80-х, дзякуючы навукоўцам, ён здзейсніў сваё апошняе падарожжа і цяпер займае годнае месца ў экспазіцыі музея. Максимова борода, уся медом полита. Дива, дива, дива борода, уся медом полита. Дива, дива, дива борода, уся медом полита. На пэўны час вяртаемся ў Мінск. Асобна зазначу, што нязменны мастацкі кіраўнік мілавіцы Марыя Снітко пераняла сённяшні абрад ад сваёй маці Ганны Віктараўны Сяргун, жыхаркі вёскі Грыцкавічы Крупскага раёна. Дажынкавы абрад, свята апошняга снапа, палонне Божыя барады – так казалі ў вёсцы ў апошні дзень жніва. З вечара пакідалі на ніве гаспадара невялічкі акрайчык жыта, і зранку святочна апранутыя маладыя жанчыны ды дзяўчаты, абавязкова ўзяўшы з сабой маленькую дзяўчынку, выходзілі на поле. Мы ж давайте пакуль пацікавімся, які настрой пануе ў нашай студыі гуказапісу, дзе адну з запісаных песень нанова адраджаюць кампазітар Сергей Сухамлін і спявачка Алена Грышанова. Хацеў цябе перапёлка, дай галоўка баліць, дай галоўка баліць, дай галоўка баліць. Хацеў цябе перапёлка, дай вачата баляць, дай вачата баляць, дай вачата баляць. Прям спасибо, но вот именно то, что нужно. Тебе как вообще комфортно петь? Достаточно, да. И я хочу сказать, что благодаря белорусскому языку проще, наверное, округлять звук, и он сам по себе как бы вот таким образом льется. Я помню твой дуэт с дочкой. Скажи, пожалуйста, будет ли эта история продолжена? И мне бы хотелось, и если у Дарьи будет получаться еще что-нибудь в этом роде, я только буду за. Я желаю, чтобы эта история продолжилась, потому что это очень здорово, когда ты передаешь свой опыт своим детям. Ну а мы продолжим записывать дальше.
дай спориться, Нагадаю, гэтым разам з гуртом «Мелавіца» мы ладзім абрад «Божая барада» на тэрыторыі Беларускага дзяржаўнага музея народнай архітэктуры і побыту. Аднак месца, дзе ўзнікла менавіта гэтая дзея, вёска Грыцкавічы Крупскага раёна. Таму варта крыху ўзгадаць гісторыю паселішча. Прыкладна напрыканцы 18 стагоддзя, калі казакаў пачалі перасяляць на новыя месцы, з'явіліся ў вёсцы некалькі сем'яў запарожцаў. Больш заможныя пабудавалі сабе прасторныя хаты, іх так і называлі казакамі. Адгэтуль і пайшло адпаведнае прозвішча. Іншыя ж пабудавалі невялічкія хацінкі, абмазаныя глінай і пабеленыя. Так з'явіліся прозвішчы «Мазанік». Трэція паклалі пачатак роду сергуноў з-за таго, што насілі ў вушах завушніцы, па-казацку сергі. А сяло сваё назвалі ў гонар гетмана чарнаморскага войска Рыгора Пацёмкіна, якога паміж сабой называлі папросту Грыц. Птушка, напэўна, павінна паляцець. О, а якая птушка ляціць жыта? Это перапёлачка. Вось, так мы павінны падзякаваць тую птушку, якая нам прадказала, што ўжо можна жаць жыта. Рада, рада, шэра перапёлка, што лета даждаў. Рада, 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 наша гаспадэнька, што жыта даждаў. Рада, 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 што жыта дажала, снапы павязаў. Рада, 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 снапы павязала, бабкі пастаўляў. Рада, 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 бабкі пастаўляла, копы пашчытаў. Рада, рада. А хто у нас сёння перапёлачкай будзе, дзяўчаткі? Зося, напэўна. Перапёлка, ты готова? Выходь. Давай. А вы вянок і прыміралі? О, прыгожа вянок сёння. Прыгажуня, прыгажуня. А ці ў цябе перапёлка, дай галоўка балець, дай галоўка балець. Тут была перапёлачка, тут была красна девочка. А ці ў цябе перапёлка, дай вачата баляць, дай вачата баляць. Тут была перапёлачка, тут была красна девочка. А ці ў цябе перапёлка, дай стары чалавек, дай стары чалавек. Тут была перапёлачка, тут была красна девочка. А ці ў цябе перапёлка, малады чалавек, малады чалавек. Тут была перапёлачка, тут была красна девочка.
крыху робім невялікі прыпынак і вяртаемся ў сталічную студыю. І яшчэ багата дзе абавязковы дажыначны рытуал – гэта пакачацца жнейкам на ніўцы, папрасіць яе вярнуць страчаныя падчас цяжкай працы сілы ды даць здароўя на наступны год. Цікава, наколькі напружана ідзе работа ў нашай студыі гуказапісу. Вось і зазірнем на хвілінку да кампазітара Сергея Сухамліна і спявачкі Алены Грышанавай. Тут была перепелочка, тут была красная девочка, тут была перепелочка, тут была красная девочка. Лена, отлично, мы с тобой записали уже 2 куплета. За первым есть небольшое отступление, которое мы оставили для коллектива, да? Да, конечно. Вот ты занялась живностью. Это чем можно объяснить? Меня, в принципе, наверное, с рождения всегда окружали какие-либо животные. Собаки, да, кошки, ну, это уже даже не обсуждается. Тут так случилось, вот 2 года назад в доме появились птички. И я даже сама не ожидала, что это будет настолько душевно, красиво, эстетически. Живут очень красиво в раю, можно сказать, поэтому мы о них заботимся, и они просто славные. Ну а мы двигаемся к завершению этой песни. Предлагаю завершить ее традиционно таким красивым многоголосием. Нивка, Нивка, отдай нашу силку на другую Нивку, на другий год, каб яшчэ і на той год мы прийшли сюди. Ой, як добре! Ай! Чудовно! Ой, спина у мене вельми хороша. Нивка, Нивка, Нивка! Отдай нашу силку На другую Нивку. Ой, як хорошо. Пошел колос на новую нивку, на белую пшеницу, на жито с овсом, на ячмень, на гречку. Пошел колос на новую нивку, на белую пшеницу, на жито с овсом, на ячмень, на гречку. И собрался райочек, до новых ворот. А ті бачите люди, а ті чуєте люди, ходять йонда на лісі. Собрався райочек, до нових ворот. І в чистые доли, у високие гори, у глибокие гори. Собрався райочек, до нових ворот. Вось гэтая царква з вёскі Логнавічы Клецкага раёна датуецца прыкладна 1784 годам. Яна была літаральна выратаваная рэстаўратарамі ў 80-е гады мінулага стагоддзя. Дарэчы, храм гэты вонкава падобны да Спаса Преображенскай царквы 1850 года, што захавалася ў вёсцы Грыцкавічы Крупскага раёна, ад жыхароў якое і быў пераняты сённяшні абрад. Грыцкавіцкая царква лічылася беднай, мела гадавы даход не больш за 30 рублёў. Культавыя служачыя карысталіся зямлёй у 57 дзесяцін, што належала храму. Да кастрычніцкай рэвалюцыі настаяцелем служыў святар Мікалай Кандзельскі. Добрий вечір. Добре. Я зачекався, вже ви так напрацювалися, мабуть. А ви нас пильнували просто. Я не пильнував, не зачекався. Ми напрацювалися, ми тут вельми натомилися. Але станчить, коли ви... О, сіли засталися ще. Засталися. Дівчата, Добре. спеть хочемо, станчить. Допомога треба? Треба. Добре. Пошла баба по селу, гречной муки здобывать, гречной муки здобывать, гречаники учинять. Ох, мои гречаники, ох, мои ячные, чому ж мои гречаники такі неудачні? Ох, мои
гречаники не в постели, приехали в Париже, гречаники шупячим. О, мои гречаники, о, мои ясные, чему ж мои гречаники такие неудачные? О, мои гречаники, о, мои белые, чему ж мои гречаники такие не в постели? Лена, все отлично, запись окончена, результат потрясающий, это именно то, что я ожидал. Что ты чувствовала во время сегодняшней записи? Было ли тебе комфортно? Очень комфортно, как в принципе и всегда. Спасибо всем режиссерам, операторам. Спасибо тебе, Сереж, за твою работу. Чувствую себя прекрасно. Спасибо большое, ну а мы с большим удовольствием ждем тебя еще раз в гости в программу «Наперад мінуло». Наблизіўся да фіналу працэс аздаблення беларускай народнай песні ў студыі гуказапісу. Завершылі абрад «Божая барада» і дзяўчаты з гурта «Мілавіца». Цяпер мы мусім ацаніць, як загучыць перапёлачка ва ўвасабленні Алены Грышанавай і прызначыць спатканне праз тыдзень. Поедем на Яблочный спас у Рычоў под Житковичами. И, конечно, все апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў першасным, нескарочаным варыянце на нашем YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. А ці ў цябе перапёлка, дай галоўка баліць, дай галоўка баліць. Дай галоўка баліць. Ці ў цябе перапёлка, дай галоўка баліць, дай галоўка баліць, дай галоўка баліць. А ці ў цябе перапёлка, дай вачата баляць, дай вачата баляць, дай вачата баляць. Тут була перапёлачка, тут була красна девочка, тут була перапёлачка, тут була красна девочка. А ці ў цябе перапёлка, дай вушата баляць, дай вушата баляць, дай вушата баляць. А ці ў цябе перапёлка, дай ручата баляць, дай ручата баляць, дай ручата баляць. Тут була перапёлачка, тут була красна девочка, тут була перапёлачка, тут була красна девочка. А ці ў цябе перапёлка, дай нажата баляць, дай нажата баляць, дай нажата баляць. А ці ў цябе перапёлка, дай животик боліць, дай животик боліць, дай животик боліць. А ці ў цябе перапёлка, дай стары чалавек, дай стары чалавек, дай стары чалавек. А ці ў цябе перапёлка, малады чалавек, малады чалавек, малады чалавек. Тут була перапёлачка, тут була красна девочка, тут була перапёлачка, тут була красна девочка, тут була перапёлачка. Хлопцы, поехали! Бороду не уроните. Стукаем. Жонка пішла гуляти, проспав Не молодую. одна пошла уже, нет. Ага. Они не для мяса, потому что они несут яйца. Комнатный аллигатор. Оп, оп,